Шановне господарство, вітаю! З вами Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Сёння ўначы мы нарэшце даведаліся ўсіх удзельнікаў плэй-офф NBA гэтага года. А гэта значыць, што турнір плэй-ін нарэшце скончыўся. А як ён прайшоў, я распавяду вам у гэтым выпуску. Ну што, пагналі! А пачнем з тэорыі. Да зусім нядаўняга часу 8 найлепшых каманд заходняй і ўсходняй канферэнцыі наўпростава выходзілі ў плэй-офф NBA. Але свае змены ў нашыя жыцці агулам і ў жыццё лігі ў прыватнасці унёс ковід. Сезон 2019-2020 быў перапынены праз пандэмію, а пасля ўзнаўлення павярнуўся да нас крыху іншым. Без гледачоў, з плэй-офф у бурбалцы ў Disney World і з турнірам плэй-ін перад ім. У тым ковідным сезоне гэты турнір прыйшоў да нас у крыху іншым, як тое кажуць, скарочаным выглядзе. І толькі на наступны год ён ужо зрабіўся такім, да якога мы ўсе звыклі. Менавіта пра гэты фармат плэй-ін мы з вамі і пагаворым. А выглядае ён зараз так. Каманда, якая заняла 7-е месца ў канферэнцыі, прымае на дамашняй арэне клуб, што заняў 8-е месца. Пераможца гэтага супрацьстаяння займае агульнае 7-е сеянае месца і выходзіць у плэй-офф, а прайграўшага чакае яшчэ адна гульня. Каманда ж, якая заняла 9-е месца, дома сустракаецца з 10-й камандай канферэнцыі. Клуб, што прайграе, завяршае сезон, а пераможца правядзе яшчэ адзін матч за выхад у плэй-офф і 8-е сеянае месца з камандай, што прайграла матч за 7-е месца ў канферэнцыі. А цяпер перайдзем непасрэдна да сёлетняга турніра плэй-ін. Пачаўся ён на захадзе. Так, у ноч на 16 красавіка за 7-е месца і выхад у плэй-офф змагаліся Нью-Арлеан Пеліканс і Лос-Анджелес Лейкерс. Першыя дзве чвэрці былі цалкам супрацьлеглыя. Адну правёў пад сваю дыктоўку Новы Арлеан, а другую ўзялі Лейкерс. Далей матч ішоў больш-менш роўна, але каліфарнійцы ўсё ж такі здолелі здабыць перамогу. Шмат у чым дзякуючы вось гэтым перахопу і трошцы Д'Анджела Рассела у клатчы. There by Russell. Turnover by the Pelicans. It's Reeves, open lane up high. Davis will sledgehammer it in. Reeves drives and feeds corner three. Russell bullseye. What a shot! Big time three by Russell. Да рэчы, Зайон Вільямсон у гэтым матчы здолеў набраць аж 40 ачкоў. Перад тым, як на апошніх хвілінах атрымаць прыкрую траўму нагі. Go to NBA.com or the NBA app for more. Season eyes 38 Williamson driving inside. He is getting absolutely to his spot. It's a season high 40 for Zion Williamson. The game is tied. Timeout taken. And it looks like he's hurt. Look like he got hurt on this drive here. Look at after the finish. Kind of grimaces a little bit as he's running down. The break, you thought you saw him grimacing and in pain. Well, he's headed to the locker room. We don't know the extent of the injury, but clearly not happy as he heads to the locker room here. У іншым матчы, на вылет, Сакрамента Кінгс не пакінулі ніякіх шансаў Golden State Warriors 118-94. Па шчырасці, на гульцоў і трэнерскі штаб клуба з Сан-Францыска было цяжка глядзець. На іх тварах і ў іх вачах ясна чытаўся канец дынастыі.
Асабліва сумна было за Клея Томпсона. Пры амаль 32 гульнявых хвілінах ён набраў 0 ачкоў, пры 0 з 10 кідкоў з гульні і 0 з 6 трохачковых. Ягоны выгляд, як, дарэчы, каментары гульцоў і трэнераў каманды пасля матчу, сведчыць пра тое, што пытанне з працягам кантракта гэтым летам ужо амаль закрытае. І, верагодна, не на карысць Клея. А ў матчы за 8е месца сёння ўначы ні цудоўная гульня Фокса, які набраў 35 ачкоў, ні чарговы дабл-дабл Сабоніса, ні адсутнасць у складзе траўмаванага Зайона Вільямсона не перашкодзілі Нью-Орлеан Пеліканс перамагчы Сакрамента Кінгс 105-98 і выйсці ў плэй-оф. Па рэзультатах плэй-ін Лейкерс сустрэнуцца ў першым раўндзе плэй-оф з Денверам, тым самым паўтарыўшы фінал захада прошлага года. А Пеліканс уступяць у супрацьстаянне з маладой і яскравай Аклахомай. Будзе вельмі цікава. Плэй-ін усходняй канферэнцыі пачаўся ў ноч на 17 красавіка. Філадельфія 76ers у матчы за 7е месца і выхаду плэй-оф змагалася з Майамі Хіт. Філадельфія правяла даволі правальную другую чвэрць, але потым сабралася і здолела давесці матч да перамогі 105-104. Дапамаглі ў гэтым дабл-дабл Эмбіда 23 ачкі і 15 падбораў, атлетызм Тайрыза Максі, які правёў на пляцоўцы амаль цэлы матч 44 хвіліны, нядрэнны выступ Нікаля Батюма, які набраў 20 ачкоў, пачаўшы гульню на лаве запасных, і траўма лідара Майамі Джиммі Батлера, які пашкодзіў калена яшчэ пад канец першай чвэрці, але вырашыў застацца на паркеце. Толькі пасля гэтага здолеў закінуць усяго 3 з 14 з гульні. Матч на вылет між Атлантай Хокс і Чикаго Булс стаўся даволі рэзультатыўным, у тым ліку дзякуючы 42 ачкам абаронцы Булс Кобі Уайта. Шмат у чым ягонымі высілкамі быкі перамаглі 131-116. Атланта ў гэтым годзе засталася без постсезонных гульняў. У вырашальным матчы за 8е месца на ўсходзе і выхаду плэй-оф Чикаго сутыкнуўся з Майамі. У складзе каманды з Фларыды праз атрыманую ў мінулым матчы траўму адсутнічаў іх лідар Джиммі Батлер. Але гэта не зрабілася перашкодай для Хіт. Шыкоўны пачатак матча і амаль трыпл-дабл Тайлера Хіра 24 ачка, 10 падбораў і 9 асістаў не пакінулі шансаў Чикаго. Па рэзультатах плэй-ін Філадельфія сустрэнецца ў плэй-оф з Нью-Йорк Нікс, а Майамі Хіт паўторыць у першым раўндзе фінал усхода апошніх 2 гадоў, уступіўшы ў двубой з найлепшай камандай рэгулярнага сезона гэтага года Бостон Селтикс. І вось нарэшце нам вядомыя ўсе ўдзельнікі сёлетняга плэй-оф NBA і сфармаваныя пары яго першага раўнда. Якія вашыя прадчуванні наконт гэтага паслясезоння? Як лічыце, хто зробіцца пераможцам NBA? Пішыце вашыя варыянты ў каментары, а летам будуць падведзеныя вынікі, і пераможца, магчыма, будзе ўзнагароджаны. А з вами быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуска, падпісвайцеся на нашыя соцсеткі і хай будзе баскетбол!